Дорогие мои сябры, сяброўкі, беларусы і беларусачкі, конечно, вельмі цяжка прамаўляць пасля такіх эмацыйных словаў з ліста Вітольда Ашурта, першага палітвязня, які памёр за кратамі. І вельмі сумна ўсведамляць, што ягоная маці, якой Вітольд напісаў такі пяшчотны ліст, не пабачыла сына жывым. Алена Мироновна памерла год таму. І вельмі цяжка жыць з разуменнем таго, што за кратамі дагэтуль знаходзяцца тысячы палітзняволеных. І ўмовы іх атрымання нават пагоршыліся з моманту атрымання ліста ад Вітольда. Далёка не ўсім дазволена атрымліваць лісты і перадачы, і многія занесены ў спіс асабліва небяспечных.